мой першы візіт у Торонто. Ранее была тут толькі праездам, і шчыра кажучы, я прыехала ў Торонто дзеля сустрэчы з вами. Бо у меня не будзе тут ніякіх афіцыйных сустрэчаў. Я заўтра даю некалькі інтэрв'ю мясцоваму тэлебачанню, мясцовым газетам і паеду далей, але гэта, ведаеце, самае лепшае для мяне у любым візіце гэта сустрэча з беларусамі. І я вельмі шмат чула пра беларусаў Торонто, і гэта зразумела, бо вы існуеце ўжо больш за 70 гадоў, і я чула пра ваш хор «Яваровы людзі», пра інстытут беларускай навукі і мастацтва, пра вашу бібліятэчку, а таксама пра святы і івенты, якія вы арганізоўваеце. І, канешне, увогуле, я думаю, што дыяспара Торонто можа быць прыкладам для іншых дыяспар. І я спадзяюся, што вы ў кантакце з маладымі дыяспарамі, якія арганізоўваліся пасля 2020 года і шчыра дзеліцеся сваім досведам. Нам гэта зараз усім патрэбна.